Лукашенко можа стаць фігурантам крымінальнай справы ва ўкраіне. А Польшча папярэджвае, калі тэрыторыю Беларусі зноў выкарыстаюць для атакі, НАТО адкажа. Прыём на бюджэт у ВНУ скончыўся. На многіх спецыяльнасцях у сілавыя ВНУ недабор. Конкурсу проста няма, пра што гэта сведчыць. Украіна ізноў атакуе склады Wildberries у Расіі. Гэта можа прывесці да краху расійскай банкаўскай сістэмы. Ці кампенсуе кампанія страты беларускім прадаўцам? У Мінску за абразы Лукашэнкі завочна судзяць Сергея Міхалка, аднаго з самых вядомых беларускіх музыкаў. Добрый дзень, гэта Пік Свабоды, з вамі Ганна Гермаковіч. Мы расказваем пра галоўныя падзеі 29 ліпеня і тлумачым, што яны значаць. Пастаўце падабайку нам зараз, напішыце каментар пасля і падпішыцеся на наш канал. Ва ўкраіне могуць завесці крымінальную справу супраць Александра Лукашэнкі. Офіс прэзідэнта Владзіміра Зяленскага перадаў у Генеральную пракуратуру зварот з просьбай праверыць, ці ёсць законныя падставы для расследавання. Зварот стаў адказам на просьбу арганізацыі «Беларускі дэмакратычны форум». Яна абвінавачвае Лукашэнку ў саўдзеле ў расійскай агрэсіі, ваенных злачынствах і прымусовым вывазе ў Беларусь украінскіх дзяцей. Сам Лукашэнка сцвярджаў, што дзяцей прывозілі толькі на адпачынак і аздараўленне. Чаму кіраўніцтва ўкраіны толькі цяпер ініцыявала зварот аб пераследзе Лукашэнкі? Зараз ставлення до Лукашенка більш принципово. Це, я думаю, значною мірою пов'язане з ескалацією війни між Росією і Україною. Ще одна важлива причина – це те, що є ризик зараз того, що Лукашенка може під тиском Путіна приєднатися до війни Росії проти України. Я думаю, що Лукашенка на пальцях пояснила, які можуть бути негативні наслідки втягування війну проти України. Але і суто юридично. Це нагадування Лукашенка, що ставлення до нього може принципово змінитися, і саме кримінальна справа проти нього може бути ознакою кардинальної зміни ставлення до нинішнього диктатора в Білорусі. Таксама жорсткае папярэджанне Мінску зрабіў кіраўнік Міністэрства замежных справаў Польшчы Радаслаў Сікорскі. Ён заявіў, калі тэрыторыю або паветраную прастору Беларусі зноў выкарыстаюць для нападу ці правакацыі, Польшча і НАТО адкажуць. Спільна причина і заяви Сікорського, і дії української сторони – це зростання ризиків агресії Росії з території Білорусі. Як проти України, так, можливо, і проти сусідніх країн. Йдеться і про Польщу, про країни Балтії, ті, хто межують з Білоруссю, це Литва і Латвія. Такі ризики існують. У Беларусі амаль завяршыўся набор на бюджэт у вышэйшыя навучальныя установы. На першы курс залічылі больш за 30 000 чалавек. У Міністэрстве адукацыі заявілі, што агульны план прыёму выкананы. Хаця на пачатку кампаніі на бюджэтныя месцы прэтэндавалі амаль 53 000 абітурыентаў. Чым яшчэ была адметная уступная кампанія? Здзівіла, конечно, медычнае. Тое, што быў недабор на медычнае. Наколькі можна зараз бачыць, гэта вынік прымусу да акадэмічнага рабства, звязанага з матавікамі. Улічваючы колькасць выпускнікоў з школ 11-класнікаў, гэта 56 000. І тое, што 49 з іх ідуць у вышэйшыя установы, зразумела, што конкурсу тут амаль няма. Па дадзеных афіцыйных 32 000 на бюджэт і недзе там каля 16 з чымсьці тысяч на платнае навучанне. Гэта дэмаграфічная праблема. З другого боку, гэта цалкам такая палітыка адукацыйная, якая вымушае ісці ў прафесійна-тэхнічныя і сярэднія спецыяльныя адукацыйныя установы. Гэта таксама памяншае колькасць 11-класнікаў і, адпаведна, зніжае конкурс і, адпаведна, зніжае ўзровень тых, хто паступае ў вышэйшыя установы. Тым часам у сілавыя ВНУ беларусы паступаць зусім не імкнуцца. На некаторых спецыяльнасцях ахвочых аказалася менш, чым месцаў. Напрыклад, у Акадэмію МУС не дабралі курсантаў на спецыяльнасць правазнаўства, факультэту міліцыі і грамадскай бяспекі. Пры пляне набору ў 116 чалавек дакументы падалі 113, а на крымінальна-выканаўчым факультэце 78 ахвочых на 80 месцаў. Таму шанец паступіць маюць нават абітурыенты, якія набралі менш за 130 балаў з 400 магчымых. Зараз, магчыма, гэта звязана з вайной. Засцярога, што тыя, хто атрымоўвае вышэйшую ці нейкую адукацыю ваенную, яны першымі могуць быць мабілізаваны на магчымую вайну.
Пад удар украінскіх беспілётнікаў трапілі чарговыя склады Wildberries у Расіі, гэтым разам у Разані. Кіраўнік украінскай кампаніі па вытворчасці дронаў Firepoint Дзяніс Штылерман заявіў, што далейшыя атакі могуць ударыць не толькі па маркетплейсах, але і па расійскіх банках, якія выдалі ім вялікія крэдыты. Это приведет к краху банковской системы, это одни из основных заемщиков. Плюс это нарушение устоявшегося быта, плюс это обрушение огромного десятков тысяч бизнесов, которые своими налогами содержат эту армию, содержат этого сумасшедшего человека и потакают этим имперским амбициям России. Пасля удараў беспілётнікаў былі пашкоджаныя не менш як 7 складоў Wildberries, каля 10% усіх складоў кампаніі. Страты панеслі і беларускія гандляры. У адмысловым чаце прадпрымальнікі скардзяцца на знікненне звестак аб таварах, штрафы за адмену поставок и недостатковые компенсации. Я не рассчитываю на возмещение, чтобы потом не расстраиваться. Но, конечно, хотелось бы каких-нибудь и компенсаций хотелось, либо комиссию, чтобы снизили, да, по работе с маркетплейсами. На текущий момент у нас информация, что Wildberries будет делать выплаты. Сначала он делает мелким селлерам, потому что они в большей степени пострадали, и в дальнейшем будет делать и крупным. Поэтому надеемся на выплату. Я думаю, что Wildberries выплатит какие-то деньги. Я думаю, что это будет 30% от себестоимости. И будут они растянуты на 6 месяцев. Это мой прогноз. Беларускія бізнесоўцы абмяркоўваюць у чаце верагоднасць таго, што цяпер частку паставак для цэнтральнай Расіі будуць рабіць праз нядаўна пабудаваны лагістычны цэнтр Wildberries пад Менскам. Сёння ў Менскім гарадскім судзе пачаўся завочны суд над адным з самых вядомых беларускіх музыкаў Сергеем Михалком. Паводле праваабаронцаў яго абвінавачваюць у распальванні варожасці і абразе Лукашэнкі. Сергей Михалок прайшоў вялікі шлях у беларускай музыцы, і гэта адна з самых адметных і выбітных фігур у беларускай папулярнай музыцы, назовем гэта так. Тому што ён спяваў і спявае для вельмі шырокай аўдыторыі людзей, якія ўспрымаюць і песні кшталту «Яблані і ау», і песні кшталту «Не быць скотам» і «Войны света». То бок гэта робіць асобу Михалка даволі маштабнай. Ну і натуральна, гэта асоба, якая дазваляла сабе шмат выказванняў, бок у тым ліку і дзеючай улады беларускай, таму гэтыя навіны пра суд, яны цалкам вытлумачальныя. Мне падаецца, што ў гэтым плане все даволі прадказальна. І не адзіны музыка беларускі, у дачыне да якога вось такія справы ладзяцца. Напрыклад, вось хутка пачнецца завочны суд над Кацярынай Манкевіч з гурта «Дымна Лотва». Сергей Михалок – заснавальнік гуртоў «Ляпіс Трубяцкі» і «Брута». Музыка адкрыта выступаў супраць рэжыму Лукашэнкі, падтрымаў пратэсты 2020 году. Ягоныя канцэрты ў Беларусі былі забароненыя. Михалок шмат гадоў жыў і працаваў ва ўкраіне. Паводле беларускай рады культуры, за кратамі на хатняй хіміі ў Беларусі знаходзіцца больш за 120 дзеячоў культуры, у тым ліку музыкаў. Музыкі рок-гурту «Торбэнд» асуджаныя на тэрміны ад 7,5 да 10 гадоў калоніі. У 24-м годзе музыкаў рок-гурту «Нізкі» асудзілі на 2,5 года так званай хатняй хіміі. Бубнач Алексей Санчук атрымаў 6 гадоў калоніі. Саліст гурту «Закон гука» Алексей Кузьмін 7 гадоў пазбаўлення волі. Лідера гурту «Палац» Олега Хаменку сёлета асудзілі на 3 гады пазбаўлення волі. Удава беларускага добраахвотніка дамагаецца, каб беларусам і іншым замежнікам маглі прысвойваць званне Героя Украіны. Адпаведная петыцыя сабрала амаль 20 000 подпісаў. Яе аўтарка Вераніка Яновіч, удава беларускага добраахвотніка Алексея Лазарава, які загінуў, абараняючы Украіну. Цяпер, паводле украінскага заканадаўства, найвышэйшую дзяржаўную ўзнагароду могуць атрымаць толькі грамадзяне Украіны. Звання Героя Украіны – гэта найвышэйшая адзнака як для вайсковых, так і для цывільных ва ўкраіне. І яна недасяжна іншаземным ваярам, што вялікая колькасць людзей вважаюць не зусім правільна, і што гэты момант патрэбна змяніць, улічваючы, што вельмі шмат іншаземных добраахвотнікаў прыехалі добровольно захищать Украину, и шмат хто за гэта даў жыццё. І мы жывыя вырашылі паспрабаваць змяніць гэта
бо формування культури пам'яті адбуваецца зараз новае, не такое, якое яно было раней. І нагороды таксама зараз даюцца. Гэта будзе не праз 5 умоўна гадоў 10, гэта адбываецца зараз, і мы можам згубіць гэтыя гісторыі, яны не дайдуць далей да нашых нашчадкаў. Муж Веронікі Яновіч, 27-гадовы беларус Алексей Лазараў, загінуў ва ўкраіне 19 студзеня 26 году пры выкананні баявой задачы. Ад сакавіка па лістапад 22 году Вероніка і Алексей змагаліся за Украіну ў шэрагах палку імя Каліноўскага. Раней найвышэйшае званне Герой Украіны атрымалі пасмяротна беларус Міхась Жизнеўскі за ўдзел у рэвалюцыі годнасці ў 14 годзе, а таксама беларус Алексей Тур-Скобля, які загінуў у 22 годзе падчас абароны Кіеўскай вобласці. Скобля меў і украінскае грамадзянства. Беларускія добраахвотнікі атрымлівалі іншыя ўзнагароды, ордэны, медалі, званне народны герой Украіны, а не дзяржаўнае званне Герой Украіны. А зараз пра турыстычную лагістыку для беларусаў. Турэцкая авіякампанія Turkish Airlines з 21 верасня адновіць рэйсы паміж Стамбулам і Менскам пасля 4 гадоў перапынку. Самалёты будуць лётаць 6 разоў на тыдзень. Час палёту каля 3 гадзін 40 хвілін. Гэта прыкладна на 2 гадзіны менш, чым у Белаве, якая лётае праз Расею. Падобна, што самалёты Turkish Airlines будуць лётаць праз тэрыторыю еўразвязу. Turkish Airlines спыніла палёты ў Беларусь пасля паўнамаштабнага ўварвання Расіі ва ўкраіну, якое падтрымала ўлада Беларусі. Раней на беларускую авіяцыю наклалі міжнародныя санкцыі за прымусовую пасадку самалёта Ryanair з Романам Пратасевічам і Соф'яй Сапегай. Чарнагорыя адменіць бязвізавы рэжым для беларусаў з 31 кастрычніка. Грамадзянам Беларусі для ўезду ў краіну спатрэбіцца віза. У Мінску ўжо распачаў працу афіцыйны візавы цэнтр Чарнагорыі. Кандыдат на ўваходжанне ў еўрапейскі звяз Чарнагорыя прыводзіць сваю візавую палітыку ў адпаведнасць з патрабаваннямі звязу. А вось у М'янму, дзе працягваецца грамадзянская вайна паміж вайсковай хунтай і этнічнымі ўзброенымі групоўкамі, беларусам дазволілі бязвізавы ўезд. Пры гэтым хунта абавязала беларусаў рэгістраваць у спецыяльнай сістэме свае мабільныя тэлефоны, калі гэта першы візіт у М'янму. Гэта былі навіны 29 ліпеня. У нас толькі правераная інфармацыя і вартыя даверу каментары. З вамі была Ганна Гермаковіч. Заставайцеся на свабодзе.